Першая кніга цароў, раздзел 23. Аднойчы паведамілі Давіду, кажучы: «Вось філістынцы нападаюць на Кейлу і рабуюць гумны». Такім чынам раюся Давід з Господам, кажучы: «Ці ісці і ударыць мне філістынцаў гэтых?» І сказаў Господ Давіду: «Ідзі і удар філістынцаў гэтых і вызвалі Кейлу». І сказалі яму ваяры, якія былі з Давідам: «Вось мы тут, у Юдэі, жывём у страху. Як жа пойдзем у Кейлу на войскі філістынскія?» Дык Давід ізноў раіўся з Господам, які адказаў яму: «Уставай і ідзі на Кейлу, бо я аддам філістынцаў у рукі твае». Тады ізноў пайшоў Давід і ваяры яго на Кейлу і ваявалі супраць філістынцаў, і забралі іх жывёлу, і ударылі іх вялікаю плягаю. І вызваліў Давід жыхароў Кейлы. А калі Абіятар, сын Ахімелеха, уцёк да Давіда, ён разам з Давідам выбраўся ў Кейлу, несучы з сабою эфод. А Саулу паведамілі, што Давід прыбыў у Кейлу, і сказаў Саул: «Аддаў яго Бог у рукі мае, бо, уваходзячы ў горад, які мае брамы і запоры, ён сам замкнуў сябе». І склікаў Саул увесь народ, каб ісці на вайну ў Кейлу і абкладваць Давіда і ваяроў яго. Калі даведаўся Давід аб тым, што Саул патаемна рыхтуе яму зло, сказаў Абіятару святару: «Прынясі сюды эфод». І сказаў Давід: «Господі, Божа Ізраіля, паслухачствуючы ў вестку, што Саул мае намер прыбыць у Кейлу, каб зруйнаваць горад за мяне. Ці аддадуць мяне жыхары Кейлы ў рукі яго? І ці прыйдзе Саул, як чуў паслугач твой? Господі, Божа Ізраіля, адкажы слузе твайму». І сказаў Господ: «Прыйдзе». І спытаўся далей Давід: «Ці выдадуць мяне і ваяроў маіх жыхары Кейлы ў рукі Саула?» І Господ сказаў: «Выдадуць». Дык устаў Давід і людзі яго, лікам каля 600, і выйшлі з Кейлы і хадзілі, дзе маглі. І паведамілі Саулу, што Давід уцёк з Кейлы, з-за чаго ён адклікаў выправу. А Давід прабываў у пустыні ў самых недасягальных месцах і затрымаўся на гары ў пустыні Зіф. І Саул шукаў яго ўвесь час, але Бог не выдаў Давіда ў рукі яго. І даведаўся Давід, што Саул вырушыў, каб цікаваць на яго жыццё, а Давід быў у пустыні Зіф у Харэсе. І ўстаў Йонатан, сын Саула, і прыйшоў да Давіда ў Харэс, і ўмацаваў рукі яго ў Богу, і сказаў яму: «Не бойся, бо не знойдзе цябе рука Саула, бацькі майго, і ты будзеш цараваць над народам Ізраіля, а я буду другім па табе». Але і Саул, бацька мой, ведае гэта. І абодва яны звязалі сябе сяброўствам перад Господам. І Давід застаўся ў Харэсе, а Йонатан вярнуўся ў дом свой. А жыхары Зіфа пайшлі да Саула ў Габу, кажучы: «Ці не Давід хаваецца каля нас у самых недасягальных мясцінах у Харэсе на ўзгор'і Гахіла на паўднёвым баку пустыні? Дык цяпер, цар, калі душа твая прыйсці пажадае, прыходзь, а нашай справай будзе выдаць яго ў рукі цара». Адказаў Саул: «Хай дабраславіць вас Господ, бо вы спачуваеце мне. Прашу, ідзіце і спраўней прыгатуйцеся і дзейнічайце старанней і агледзьце месца, дзе ён ходзіць, або дзе хто-небудзь яго там бачыў, бо казалі мне, што ён надта хітры. Выведайце і агледзьце ўсе яго схованкі, у якіх ён хаваецца, і вярніцеся да мяне ў пэўнае месца, каб і я пайшоў з вамі. Бо калі будзе ён у зямлі гэтай, я перашукаю яго ва ўсіх мясцовасцях Юды». І яны, падняўшыся, пайшлі ў Зіф, апераджаючы Саула. А Давід і людзі яго былі ў пустыні Маон, у Арабе на поўдні пустыні. І вось Саул з людзьмі сваімі пайшоў шукаць Давіда, і паведамілі Давіду аб гэтым. І ён накіраваўся да скалы і пайшоў у пустыню Маон. Калі Саул пачуў пра гэта, ён пагнаўся за Давідам у пустыні Маон. І ішоў Саул па адным боку гары, а Давід са сваімі людзьмі былі па другім баку гары. А Давід паспешна ўцякаў ад Саула. А Саул і яго людзі акружалі Давіда і яго людзей як быццам вянком, каб злавіць іх. І прыбыў вястун да Саула, кажучы:
спяшайся і вяртайся, бо філістынцы нахлынулі на зямлю». І Саул вярнуўся, перастаўшы пераследаваць Давіда, і выбраўся супраць філістынцаў. Дзеля таго назвалі месца тое села Гамахлекот.